Урывак з апавядання Янкі Маўра «Слёзы Тубі». І вось аднаго разу маці сказала Тубі, што яму трэба вучыцца, што яму прыйдзецца хадзіць за 3 кіламетры ў школу. А потым маці павяла яго і пакінула ў настаўніка. Гэты настаўнік, відаць, быў вельмі сярдзіты, бо заўсёды трымаў у руцэ бізун. Вучняў набралася чалавек 15. Пачалося навучанне. Настаўнік узяў 5 белых, досыць вялікіх каменьчыкаў, даў хлопцам, каб яны добра прыгледзеліся да іх, кінуў каменьчыкі ў мора і загадаў 5 хлопчыкам, каб кожны з іх дастаў па каменьчыку. Хлопцы вынырнулі. 4 хлопчыкі прынеслі па каменьчыку, а 5 не знайшоў. Тагды настаўнік сцябаў яго бізуном па голай шчуплай спіне. Дайшла чарга да Тубі. Ён плаваў, ныраў, можа, лепш за ўсіх хлопчыкаў. Але пры думцы, што яму можа не пашанцаваць, што тады ён таксама атрымае бізуна, пры гэтай думцы ў яго цямнела ўваччу. Раз, два, 3, каменьчыкі паляцелі ў ваду, хлопцы за імі. Тубі адразу заўважыў, што тутака зусім не глыбока і светла, і гэта супакоіла яго. Шырока раскрытымі вачыма стаў ён прыглядацца да дна. Зеленаваты колер вады, выгляд дна, мігценне святла – усё гэта яму было добра знаёмае. Бяда толькі, што на дне многа было другіх каменьчыкаў, сярод якіх цяжка было знайсці той, што кінуты. Вось ён заўважыў свой каменьчык і кінуўся да яго, але разам з ім кінулася туды нейкае страшыдла. Тубі аж адхіснуўся, але зараз жа сцяміў, што гэта яго таварыш. Той ужо працягваў руку да каменьчыка. У галаве Тубі агнём бліснула думка, што калі ён упусціць, дык атрымае бізуна. Ён напружыўся, штурхануў таварыша і выхапіў каменьчык у яго з-пад носа. Выйшлі на бераг. Падалі настаўніку каменьчыкі. Падаў і той хлопчык, але... «Не той!» – зароў настаўнік. «Ты сляпы ці што? Дык я цябе навучу добра глядзець!» І на цёмнай спіне хлопчыка з'явіўся спачатку белы, а потым чорны шрам. Заліўся хлопчык слязьмі, а следам за ім і Тубі. «Чаго ж ты, дурань, равеш?» – кажа яму настаўнік. Але не мог Тубі сказаць, што гэты удар яго таварыш атрымаў праз яго, Тубі. Навука ішла шмат тыдняў, месяцаў. Каменьчыкі кідаліся ўсё глыбей і глыбей, потым яны рабіліся ўсё меншыя. Потым сталі кідаць чарапашкі, якіх так цяжка было разгледзець у вадзе. І чым цяжэйшымі рабіліся заданні, тым часцей сыпаліся бізуны.